Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, як мы вам і абяцалі, а вы менавіта гэтага і чакалі. Я гэта бачыў па каментарах, дзе пісалі, як толькі мы выставілі анонс, што Цыганкова буду слухаць топ пад чаёк. Ну, пад чаёк не пад чаёк, але сапраўды палітычны аналітык, аглядальнік Віталь Цыганкоў у нас у студыі. Прывітанне. Прывітанне. З чаго пачнем? З якіх асноўных тэзісаў? Я думаю, пачнем з самага галоўнага, самай галоўнай падзеі сёння на беларускам інфаполі. Сёння легендарнаму журналісту Змітру Лукашуку спаўняецца столькі-то гадовы яго дзень нараджэння. Это не проста аўтар трохтомніка пра беларускую нацыянальную ідэю, то бок шматтомны пісьменнік. Это не проста... У які і Віталь Цыганкоў патрапіў. Ну, там дробна, да. Не проста легенда беларускай музыкі, паколькі, можа быць, маладыя людзі не ведаюць, што менавіта ён напісаў тэксты для большасці легендарных, не буду стамляцца ўжываць гэта слова, песня гурту, легендарнага гурту Крама, і большасць не ведае, што менавіта Лукашук аўтар гэтых песняў, і Бежы хлопец, і ўсё астатняе. І акрамя ўсяго шматразовы лаўрэат всіх магчымых журналісцкіх прэміяў і легенда беларускай журналістыкі. Віншуем. Да, як там это самае Лявон Вольскі мяне назваў это самае. Ну, неважно. але вельмі хутка. Піцікантроп там нешта там такое. Мурэна беларускай журналістыкі. Ясно. Дзякуй вялікі, Віталь. Не будем по прынцыпу так адзін хваліць, нахвалівае другога. Давай ўсё ж таки да экспертнай часткі нашай сустрэчы, яна найбольш важная. Давай, можа быць, пачнем з две тэмы, у якіх найбольш, як па мне падаецца, абазнаны Віталь, гэта амерыканская палітыка, выбары амерыканскія і Лукашенко. Таму што ні адзін, як высветлілася, чалавек толькі вывучае і сочыць за Лукашэнкам 30 гадоў. Ёсць людзі, якія, можа, нават і пабольш. Але давай, можа быць, Віталь, сапраўды з прэзідэнт-электа Дональда Трампа. Ну, давайте, з лёгкага пачнем. Да, пачнем з лёгкага. Мяне больш цікавіць, якія высновы ты зрабіў з яго візіту ў Парыж. Тыя выказванні, якія былі і адносна ЗША ў НАТО, і адносна дапамозе Украіны, і адносна таго, што чамусьці вот гэтыя спачатку мір за адзін дзень, потым мір за 3 дні, потым ператварылася, ну, калі атрымаецца. Вот что это? Я б сказал пра сваё ўражанне, што Трамп на сваім другім тэрміне, які пачнецца ў студзені афіцыйна, ён ужо зараз фактычна, ну, в пэўным сэнсе выконвае такія, ну, калі не абавязкі, ну, функцыі палітычныя ўжо прэзідэнт, ён дае розныя заявы, дае розныя абяцанні, кажа пра накірункі палітыкі. Вот мне здаецца, што на гэтым другім тэрміне ён уже нейкі такі больш, ну, я б сказаў, мягкі, асцярожны. Это не толькі я заважаю, но вот мне сёння гэта асабліва прыйшло ў галаву пасля таго, як я праслухаў недавно яго фактычна першае пасля абрання інтэрв'ю NBC на там 60 хвілін, і оно, ну, мне падалося, я боюся сказаць што-нибудь про Трампа хорошее для нас. Каб я тебе не абазваў трампістам? Ну, аб'ектыўна, гэта было даволі такое, ну, моцнае, глыбокае інтэрв'ю, на все адказваў так даволі спакойна і даволі пераканаўча. Ён журналістку, якая вела так агрэсіўна даволі інтэрв'ю з ім, як положено, так сказаць, пры дэмакратычнай прэсе. Вось, але, ну, не было такого, каб ён недзе там праваліўся, каб ён ввогуле сарваўся, каб ён то, што раней ему было уласціва. Мне здаецца, першы тэрмін ему трэба было даказваць, што ён там нейкі не выскачка, што ён там штосьці можа, там, ну, мне такое ўражанне. Другі тэрмін он пачал, і мне здаецца, я гэта ўражанне потым стал правяраць, і сапраўды аказалось, што не толькі оно у мяне такое, што ён такі будзе больш, можа быць, спакойны, памяркоўны, што бы нам всім хацелася, мне здаецца. Вяртаючыся да твайго пытання, ну, все-таки гэта больш сімвалічнае значэнне мела паездка в Париж, конечно, сімвал тым, што ён прыехаў на
аднаўлення на зноў адкрыццё пасля пажару сабора парижскага, і гэта ён падкрэсліў, што ён вось так цэніць і гістарычныя каштоўнасці і хрысціянства. Вось, і там была магчымасць сустрэцца. Макрон, безумоўна, я думаю, хоча взять на себе роль, прэзідэнт Францыі Макрон, такога пасярэдніка паміж Трампам і в цэлым, так сказаць, ну, скажем так, асцярожны ці нават варожы да яго Европы. Маецца на ўвазе палітычнае кіраўніцтва Европы. Мы ведаем, ну, не только палітычнае кіраўніцтва, і мы ведаем працэнты сацыялогіі, што большасць еўрапейцаў, канешне, была бы больш рада перамозе дэмакратычнай кандыдаткі, а не Трампа. І, безумоўна, напэўна, такія ж ёсць меркаванні і ў палітычных лідараў, ну, а яны павінны мець справу з Амерыкай, і ніхто, ясна, не будзе ўжо зараз зациклівацца на тым, што, на жаль, выйграў Трамп, і трэба працаваць з ім. І вот Макрон, як такі, ну, безумоўна, не левы, но все-таки он такі больш правоцэнтрысцкі прэзідэнт Францыі, хоча взять на себе гэтую ролю, тым больш, ну, нейкія амбіцыі Францыі. Вось, другі момант, гэта тое, што, ну, сустрэлся ён там з Зеленскім, і, ну, шмат казалі, што за нейкіх там выказванняў і Трампа і Зеленскага, можа быць, у іх адносіны не самыя лепшыя могуць быць, ну, але вот гэтай сустрэчы яны вырашылі паказаць, што адносіны іх добрыя, што яны могуць гаварыць разам, яны могуць спрабаваць вырашаць гэтае страшнае пытанне вайны і міру. Вось, і гэта таксама, ну, было паказальна, што Трамп, ну, безумоўна, все это зладзілі, каб сустрэлся там з Зеленскім, каб пагаварылі яны. Так што, ну, Трамп як бы безумоўна паказвае, на якім ён баку, наўрад ці ён захоча, ну, скажем так, непасрэдна сустрэцца з Пуціным бліжэйшы час, але, ну, некі контакт з ім прыйдзецца рабіць, то, што Трамп заяўляе, што сапраўды ён хоча дабіцца міра. Ну, я не стал бы іранізировать з нагоды всіх гэтых, скажем, публіцыстычных заяваў там пра адзін дзень, пра два, кандыдат прэзідэнты можа заяўляць што загодна, уже калі ён стал прэзідэнтам, ясна, што ён гэтую мэту не адменіць, ён не развернецца там і будзе спрабаваць дабіцца міру. І на сёння, скажем так, канстатацыя сітуацыі такая, што і Зеленскі, не гледзячы на все праблемы з украінскім грамадствам, не гледзячы на всю безумоўную фрустрацыю украінскага грамадства, але і там сацыялогія паказвае, што оно мяняецца, што оно больш схільнае да міру і больш схільнае ўжо ісці на саступкі пэўныя, ну, на фоне таго, што было, напрыклад, на фоне наступу украінскага, скажем так, в 23-м годзе. І цяпер, ну, трошки ёсць разуменне, што, ну, Абрамсы бліжэйшы, можа, год-два не з'явіцца на Чырвонай плошчы, в сэнсе кіруемы украінскімі ваеннымі, і што, ну, рэальнасць такая, што сапраўды, можа быць, варта задумацца пра мір, который, ну, можа будзе не зусім на тых умовах, которые хацелось бы большасці украінскіх палітыкаў і грамадства. Але мне здаецца, галоўнае тут будзе, што Пуцін не будзе пагаджацца на мір. Вот на сёння гэта. І як Трамп будзе яго, ну, в двукосе пераконваць, ну, ясна, што мы сыходзім з таго, што ён прапануе нейкую угоду. Калі, ну, Пуцін пагадзіцца, будзе ламаць і Зеленскага, каб той пагадзіўся. Але калі Пуцін не пагадзіцца зусім, прынцыпова, вось што тады будзе. Тады будзе нейкая рэзкая Амерыка. Як это будзе праяўляцца? Пастаўкі ўзбраення, введзенне новых санкцыяў, падняцце Европы, каб яна таксама яшчэ больш дапамагала ўкраіне. Ну, гэта вось два асноўныя варыянты, якія мы можам не прагназаваць, а аналізаваць. Забегаючы наперад, можа, спытаеш пра Сірыю, скажу, што вот эти все сірійскія падзеі, яны такім чынам, на маю думку, уплываюць на пазіцыю Москвы. Значит, Москва раней вот могла себе дазволіць і, так сказать, прэтэндаваць на большее. Вот в Сірии, атуль мы будем, так сказать, грозіць Афрыцы, там атуль перавалачны пункт, каб на паўночнай і нават далей Афрыцы праводзіць свае аперацыі, там Вагнер, і далей все эти шлі аперацыі, ну, з гэтых сірійскіх базаў, там, дзе была іхняя, ну, месца канцэнтрацыі, адкуль яны вылеталі і так далей, выплывалі і так далей. А цяпер, калі сірійскія базы, скажем, мягка пад пытаннем, калі, безумоўна, Сірія вялікая геапалітычная параза Расіі, то можна і варта гэтаму радавацца, але гэта значыць, што чаму Пуцін такую паразу зрабіў, дапусціў? Паколькі ён сканцэнтраваўся на Ўкраіне, паколькі ён все туды кінуў, і Кіев за 3 дні атрымала, зато атрымалася Дамаск за 10 дзён у сірійскай апазіцыі. Чаму? Паколькі аслабленыя Іран і Расія не змаглі гэтаму супрацьстаяць,
А Россия ослаблена чаму, бо яна вся пайшла ва Украіну. Там ахвяры, туды весь бюджэт, туды вся военная сила. І гэта паказвае, што калі раней Путін мог спадзявацца на нейкія больш шырокае, скажем, уплыв России по всем, скажем, свете, то теперь это вот вузко, у его эта идея фикс украинская, это вузко-региональная держава, региональный конфликт, и, на жаль, теперь он уже плюне на Сирию, будет концентрироваться на Украине. В принципе, то, что мы и маем апошние годы, просто вот подеи в Сирии это подтвердили. Ну, ось акурат таки Владимир піша: замірэнне з пуцінскай Расіяй вельмі дрэнна для нас, маецца на увазе для Беларусі, для беларускіх беларусаў. Ну, как бы, я бы не сказал так однозначно оценивать. В том сенсе, дрэнна, что добра было б, каб працягвалась война до канчатковай перамоги, так сказать, украинско-заходних сил. Но все-таки война — это такая речь, где идут ахвяры, где гинуть люди, и не всем хочется працягваць, нават калі хочется досягнуть гэтых мэтаў войне. И відавочна, что Украина уже мае вельмі вялікія праблемы с живой силой, что, как бы, не знаю, як выражаться, каб это не было балюча і крыўдна, просто с человечым потенциалом на гэтай войне. И не только с техникой и узбраеннями. Відавочна, што ў Украіны, у России есть рознае стаўленне да чалавечых ахвяраў. Украины больш вот такое цивилизованное, европейское, а в России, так сказать, бабы новых наражаюць, России людей ніколі не шкадавалі, незалежна ад того, колькі іх там ёсць, нават незалежна все гэтыя дэмаграфічныя праблемы, якія есть у России, насельніцтва памяншаецца, яны его аднаўляюць только мігрантамі там з Сярэдняй Азіі, которые весь час атрымліваюць расійскае грамадзянства. Вось, без этого ввогуле было б уже там менш 130 мільёнаў, зараз лічыцца в районе 140. Вот, але з пункту гледжання Беларусі, кажу, было б ідэальна, каб Украіна перамагла Расію, наколькі гэты варыянт, я вот скажу, вяртаючыся трошки, можа, забыл до Трампа, что калі ему все-таки удастся, вот спрабуем знайсці пазітыў, калі ему все-таки удастся нейкі невыгодны для ўсіх бакоў, як это часто бывае, для двух бакоў войны невыгодны мир заключить, мне здаецца, можна гарантаваць, что при Трампе, при 4 гады уже парушэння гэтага міру з боку России не будзе. Вот калі при пасярэдніцтве Трампа будзе заключена некае расійска-украінскае пагадненне, все кажуць: что за гэта, так сказать, что за радасць, это ненадолго, Россия поднакопіць силы и зноў будзе нападаць. Вот могу гарантаваць, что при 4 годзе Трампа яна не будзе нападаць дакладна. Калі ён будзе выступаць гарантам гэтага мира, она не решится, ніякі не Путин, ніхто, тым больш Путин. Так что гэта ўжо хотя бы той пазітыўны, патэнцыйна пазітыўны крок, які можем знайсці ў гэтым пагадненні. А для Беларусі что тады хоча сказаць наш шановны, так сказать, глядач, читач, который задае это пытанне, что нам было б добра, каб працягвалась война? Это таксама даволі цынічна так сцвярджаць. И давайте сыходзіць все-таки с вершинства человечых жыццяў, а не з нейкай там геапалітыкі і сваіх уласных інтарэсаў. Лукашенко, напэўна, лепш, каб яно працягвалася, каб ён уяўлял інтарэсы для тых і для тых. Як толькі будзе замірэнне, перад ім паўстануць новыя, скажем так, пытанні, новыя расклады. Бо тады ён будзе не так уже патрэбны Расіі, вось, і тады Украіна можа па-іншаму на яго глядзець. Зараз Украіна на яго, асабліва не наскоквае, не наезжае, не хочу это сленг выкарыстоўваць, бо каб не адкрываць другі фронт. А в ситуации, скажем, некого замірэння, то Украина уже будзе глядзець на Лукашенко як асобна, не як на патэнцыйнага, так сказать, удзельніка другого фронту, а просто як на асобного дыктатора, который зависая над Украиной и являет для яе пагрозу. Конечно, пакуль ён там з Расіяй з полным братством і адзінствам, то нічога, так сказать, Украина, напэўна, супраць Беларусі не будзе прадпрымаць. Але гэта ж можа пахіснуцца і сярод беларуска-расійскіх адносінаў, па нейкіх іншых геапалітычных зрухах, і тады ёсць пытанне, што могуць заняцца все разам, суседзі могуць заняцца гэтай дыктатарскай Беларусі. Вось што ён баіцца. Цыганкоў не разумее, што Путін не спыніцца на дасягнутым.
сапраўды не разумееш? Ну вот это то, что я и казаў, что ну кажуць, что вот толку то мир, а потым маўляў Путин будзе ну так, ну хай сабе добра 4 гады 4 гады на запашванне сілы магутнасці, можа быть там удастся хай сабе не санкцыі не здымуць, а праз абход, але там панапрывозіць сабе розных неабходных там запчастак ці там што неабходна, каб ўсё ж таки наладзіць добрую вытворчасць і з новымі сіламі. А плюс яшчэ як там это самае уже радасна нават Денис Мельянцоў узначаліў калону, які там выставіў гэтую мапу, даколькі да якога там цэнтр прыняцця і рашэнні далятае арэшнік. Ну да, гэта заўсёды я казаў, што перабежчыкі яны заўсёды больш зацятыя, чым нават звычайныя прапагандысты. Гэта і звычайна вот ну мы кого можам назваць перабежчыкам, это там Шаўцоў, гэта той же Дерман, Шпаковскі, да там большасць, той же Мельянцоў, так калісьці яны былі там беларускім нацыянальна-дэмакратычным руху той ці іншай ступені, там ці нацыяналістычным беларускім руху, там по-рознаму, але церя на баку Лукашэнкі, на баку рэжыму, так яны асабліва стараюцца быць самымі такімі самымі зацятымі, самымі грознымі, самымі такімі адданымі, нават больш чым трэба. Это называецца левее левых, там тим большим каталіком, чым папа рымскі. Вот все гэтыя Дерманты і в дадзеным выпадку Мельянцовы. Але ну гэта такая ну некая дэтэрмінізм, ужыву такое разумнае слово, ну, перадвызначанасць, которая зусім не абавязкова, гісторыя можа зусім па-іншым паварочвацца. Ну, па-першае, да, на фоне санкцый, па-другое, ну, дзе вот гарантыя, што Расія будзе, так сказаць, ну, павялічваць сваю ваенную магутнасць, якія для гэтага асабліва вялікія ресурсы. Ну, канешне, ёсць ресурсы перабудоваць эканоміку на ваенныя рэйкі, но вось зараз там у іх ужо, калі не памыляюся, пад 6%, так, ідзе на ваенныя патрэбы. Ну, раней в мірны час было там 2% умоўных там. Вось. Кітай, дарэчы, які вот такая страшная краіна процістаіць Амерыцы, а яна все гэтыя гады асабліва не павялічвае свае ваенныя расходы, выдаткі. Яны іх дастаткова сціплыя, 1,5–2% там. Больш за тое, калі мы паглядзім вот весь час там гэты ядзерны патэнцыял і паглядзім па гадах там 2000, 10, 20, Кітай яго асабліва не нарошчвае. Ён, напэўна, не бачыць в гэтым сэнс там не даганяць ні Расію, ні Амерыку. Вось. Там два монстра, Расія і Амерыка, хаця Расія з пункту гледжання валодання ядзернай зброі, там іх тысячы, так, і Кітай, калі ўжо, ну, ніхто яму не забараняе, але ён, відаць, лічыць непатрэбным на это траціцца і захоўвае свой патэнцыял намнога в разы меншы, чым у ЗША і Расіі, і не павялічвае асабліва. Ніхто ніякія дамовы ён не падпісваў, ніхто яго не абмяжоўвае, проста самі не хочуць. Так это проста да таго, што, ну, наколькі уж так, вот калі мы все кажам, што ну Расія не спыніцца, то альтэрнатыва якая? То бок зараз не заключаць ніякі мір, а працягваць вайну да пераможнага канца, я так разумею. Ну вайна это ідзе рукамі украінскіх людзей. Захад і стратамі украінцаў. Захад, ну, па розных прычынах не хоча далучацца сваёй і не можа, не хоча, каб не было, скажем, ну, скажем, предмета для России заяўляць, што НАТО вступила в войну, то бок свае военные, не гледзячы на все размовы, на гэта свае военные контингенты Захад на Украіну не адпраўляе. Гэта тады сапраўды будзе аб'яўлена вайна там России супраць НАТО ці НАТО супраць России. На Украине ёсць, конечно, ну, там наёмнікі, добраахвотнікі заходнія, як там в России ёсць іншых краінаў добраахвотнікі, гэта ніхто не забараняе. Але, ну, вось тое, што калі кажуць, што ну не трэба мір, то ну я бы ад праціўнага, як казалі в школе, в матэматычных рашэннях і в тым ліку фізічных навукі, часам ёсць метад доказу ад праціўнага, адваротнага, да? Што адваротнае, якая альтэрнатыва? Ваяваць да пераможнага канца, но Украіна ўжо вычарпала гэтыя значнай ступені ресурсы. Сама Украіна ўжо не хоча, не можа далей ну, траціць сілы сваіх грамадзян.
про войну, але как бы может быть праз Сірыю, але до нашага таксама рэгіёна. Калі пачалася наступ узброенай апозіцыі у Сірыі, асабліва там калі браць беларускую інформапрастору, ніхто не каментаваў, толькі Азаронак выскочыў с этим, что Асад, мы с тобой душой и телом. А потым калі ўжо стало відавочна, что ты его тело тут, а не там, не да. в Маску. Ну що зробіш, не ўсё как бы пожаданае адразу здзяйсняецца. Потым калі стало відавочна, что перамога будзе за узброенай апозіцыяй, пачаліся там выйшлі узгаданыя ўжо там на арэну там і Гігіны, Шпаковскі, і Дермант, і Петроўскі, усе там пачалі расказваць про тое, что, ну, па-першае, это захад здаў сліў Асада, а па-другое, трэба рабіць высновы і не асабліва там спадзявацца на нейкую знешнюю дапамогу ў складаных умовах. Яны маюць на увазе. Ну, і ў-трэціх, трэба будаваць, мадэрнізаваць, ствараць сваё моцнае войска, ідэалагічна яго как бы падковваць, каб яно, ну, каб вот за Лукашенко і за яго сінія пальцы как бы людзі вот ішлі на смерць. Войска, дарэчы, да? Па-першае, Сіріі там, ну, наколькі я все гэтыя тыдні чытаў, вельмі актыўна ўсё, 130 тысяч, так было бяльна, это войска. А Беларусі, ну, заявляюць пра 60 агульная колькасць, а там боездольных там 15-20, кажуць розныя. Вось. А там 130. І дзе яны все? Яны разбежаліся, яны фактычна і в гэтым, калі разбірацца, в 19 годзе ввели даволі моцныя санкцыі Европы і США супраць Сірыі, і на тэму санкцыі працуюць ці не. Я не буду праводзіць паралелі. Не трэба мне зараз пісаць, што там у нас все по-іншаму. Я чыста кажу пра Сірыю, я не праводжу паралелі з Беларусі. Не трэба яму зараз пісаць, напішыце пазней. Пазней, да. Менавіта як санкцыі спрацавалі супраць Сірыі. За эканамічных санкцыяў войска перастала добра фінансавацца, наколькі я чытал, там атрымалі па $20. Ну, відаць, салдаты. Вось. І явна, што ну, было ж нібыта, вот у іх все спокойно до апошніх 10 дзён, але на самой справе внутры там все это спела, і гэта войска просто фактычна за невялікім выключэннем не стала воевать. Мы яшчэ тут не все ведаем, ці там на якім, ну, было ж калі до свайго ўцёкаў Асад там давал нейкія грозныя, все разбомбім, там грозныя заявы, вось, але ніхто, оказалось, не бомбіў нічога. Так што мы яшчэ даведаемся пра, ну, то, што называецца здраду всіх гэтых сірійскіх, відаць, военачальнікаў, генералаў, якія перш за ўсё ніякая там не Расія, і не Іран, а перш за ўсё здрадзілі ему свае. Это, ну, видите, 130 тысяч, колькі этих паўстанцаў, там, как бы их не называть, ну, реально десятки тысяч, это войско явно по колькасці мела большасць. Каб оно воевало реально, и оно бы не сдало бы краіну за 10 дзён. Оно адмовілась воевать. Так что вось, перш за ўсё паказальна. Што да рэакцыі афіцыёзу. Вельмі хацеў бы звярнуць увагу наш гледачоў на такую, ну, маленькую заяву пресс-секретарки Лукашенко Эйсман про то, не поспел договорить, як ты вот пачал там, потому что да, я хотел все лавры, а то ты там будешь разумные пытания задавать, не, я буду разумно отказывать сам. Якая сказала, что у нас нема ніяких интересов в Сирии. Вот. Мы за мир во всем мире. И тут я так бац. А про што все гэтыя азаронкі, умоўна кажучы, все гэтыя 10 дзён пісалі? Мы там наши, то бок яны наши писали, маючы на увазе наши и расійскія. Яны все уже настолько поглыбіліся в этот рускаміровский контекст, что яны уже не падзяляюць беларускія и расійскія интересы. А тут улада вуснами, так сказать, пресс-секретарки кажа, не-не-не, мы тут не причем, это у нас своих интересов нема. То бок она сказала про то, что, ну да, в дадзеным выпадку беларускія и расійскія интересы в Сирии розныя, то бок улада, уже на что у нас дикая, оказалась больш в дадзеным выпадку прагрэсіўная, незалежніцкая, чым все гэтыя прапагандысты, якія квакалі, пракукарэкалі раней. Ім яшчэ не далі загад, они пракукарэкалі і не угадали. А Лукашенко, ну и сёння выказался так, сёння это было, да, про Сирию, ну и в тым сэнсе, что б я сказал, вельмі важно. И он выказался... Я процитую. Давай. Там такой сейчас замес, что это только начало. Начнется борьба за власть. В Сирии идет борьба основных игроков мировых. Да. За куліса там вот начало. Ну, это само собой. Але что цікава, что раней бы, калі он выказывался про
своих любимых, своих наставников. Кто у него наставники? Я уже не памятаю. Да, Хусейн, Каддафи. Ты про этих, да. І Фідель Кастро. Ну, акрамя Фідэля, вот Хусейн, Каддафі якраз-то кепска скончылі, а ён іх называў сваімі лепшымі лідарамі сусвету ўвогуле і сваімі настаўнікамі. І ён так это палымяна гаварыў, мацюкаў там Захад, ён гаварыў пра то, якія яны вялікія там лідары сваіх народаў. А зараз асцярожненька, ціхенька. Ну да, барацьба ідзе, но это можем констатаваць і мы, як палітычныя глядальнікі, да, барацьба асноўных сіл ідзе ў Сірыі, так сказаць, ну, праз свае проксі, не непасрэдна, вось, але сэнс тым, што Лукашенко першыню так даволі так сціпленька, асцярожненька выказваўся, бо ён уже ведае, ну, ввогуле маўчаў 10 дзён, і уже калі всё, де-факто звергнуты был Асад, улетел в Россию, кажуть, знову займется своей першей профессией офтальмологом, да, так, по-моему? Да. Вось, і тады уже Лукашенко кажа, то бок раней он абаранял всех этих Хусейнов, ну, можа быть, трошки выучил этот урок, что только он обороняя, а праз пару месяцев яны оказываются в нехорошем становище, и як Каддафи, то, что Лукашенко не раз вспоминал, ему там нават, так сказать, палкой там всякие гвалтовные методы до его повстанца ажыццяўлялі, что мы бачим на некоторых кадрах, чисто для принижения. И ему это так в душу, так сказать, вошло, что он про этого Каддафи вспоминал, ну, як минимум разов 5 за свою историю, публично я маю на увазі. Так что тут теперь он уже осторожнее, не кидаецца ни на Захад, за якім он зараз так не, ну, видать, не хоче лишний раз свариться, и разам з тым не крычыць слава России, паколькі ён бачыць, як Россия, ну, будем казаць так, не то, что кинула Асада, но не змогла ему дапамагчы, не пожидала, альбо не змогла. Тут варыяцыі, але факт у тым, што нічога не зрабіла, каб прадухіліць вось яго падзення. Ці сабавала там, але першыя дні былі, што там расійскія бомбавікі, ну, авіацыя удзельнічае баявых дзеяннях, но неяк это хуценька прайшло, і цяпер Асад в Москве, а расійскія базы пад вялікім пытаннем. В любым выпадку мы можем констатаваць великую геапалітычную паразу России, вось, і канчаткова яшчэ тут будзе вот менавіта з базамі вырашацца, не ведаю. Мой прогноз зараз кажа, што можа яны застануцца, но мне здаецца, ну, няма ніякага сэнса новым уладам, якія, ну, будзем лічыць пратурэцкія, безумоўна, і, ну, ісламісты, праісламскія, пакідаць там расійскія этой базы. За што змагаліся? Уже Путин заявил так недавно, вот літаральна пару гадзін назад, ну, не то, что попросил, а потребовал там, нібыта такое от Эрдогана, от президента Турции, что каб на территории Сирии не было натовских базов. Это уже, типа, ясно, что их не будет. Это уже он такую добрую мину при кепской гульне, что российские базы выкинуть, але он скажет, ну, зато мы там не разместят натовские. Да якое это новое исламское кіраўніцтва захоча натовские базы, да и НАТО, не думаю, что, может быть, захоча в такой краине. Ну, НАТО базы. Може не, але, в принципе, Турция, так. Да. Але она, ну, так само, я думаю, тут еще курдское питание, там она будет с курдами змагається на території всіх країн. Сирии, Ирака, вось, с курдами там она будет свои операции. Зараз есть поведомление, что протягиваются военные дзеянні гэтых пратурэцкіх сілаў з курдамі, і размещать там свае базы, ну, как бы няма, напэўна, у Турцыі, мне так падаецца, з таго, што я разумею, чытал, вялікага інтарэсу ввогуле туды ісці. Калі у Турцыі ёсць, дарэчы, свой такі, ну, скажем, імперскі інтарэс в такой з турэцкага такога, ну, этнічнага і рэлігійнага пантуркізма, да, то гэта якраз туды, в Сярэднюю Азію. Там все гэтые нации, но акрамя Таджикистана, таджиков, которые ближе до Перса, Иранов, то астатнія яны туркамоўныя, правильно сказать, вось, і этнічна, і рэлігійна блізкія да Турцыі, так вось там у іх найбольшы інтарэс, што, канешне, непакоіць Расію. А вось з боку Турцыі ісці вот туды, ну, скажем, не бачу я вялікіх выгодаў, а плюс ёсць, ну, нейкія праблемы, сутыкнуцца там даволі рэзка з Іранам, Ізраіль там уже пачаў, все разбомбіл каля сваёй тэрыторыі, каб не дасталося тым паўстанцам.
Так что, ну, мне здаецца, галоўнае зараз пытанне, ці застануцца расійскія базы, і вот мой даволі смелы прогноз, что мне здаецца, не застануцца, я бы дала так 70/30. Я вярнуся, может быть, да той тезис, что ты сказал про тое, что вот спачатку пропаганда кинулася там что-то там махать кулаками, Эйсман потым выйшла, нібыта осадила их, и ты кажешь, вот как бы некое непоразуменне, там не атрымалі методички адпаведныя своечасова. Але вот глядзі, тая ж сам подобная ситуация, вот узгаданы нами Мельянцоў, выходзіць прадстаўнік генштаба Беларусі, там нешта там по міжнародным, нешта там супрацоўніцтву, карацей кажучы, намеснік міністра обороны, і рассказывая про тое, что мы модернізуем войска, але мы яго не павялічваем, тому что мы за мир, мы нічога не хочам, ніякай пагрозы не нясем, мы нічога не уяўляем, мы не рыхтуемся ні да якіх баявых дзеянняў, у адрозненне ад Польшы, якая павялічвае, не хавае гэта сваё войска до 300 тысяч і кажа, что рыхтуецца да войны. Интересно, с кем задается рытарыческім пытаннем прадстаўнік генштаба, і адначасова з'яўляецца на тэлебачанні лукашэнкаўскім фільм вось з гэтай мапай с арэшнікамі, пропаганда раскидывая гэта па ўсіх сваіх телеграм-каналах, неудавшийся молодой волк это самого Макея Мельянцоў таксама у себе это постить рассказами потом, сейчас мы как вдарым. Ну, с этими орешниками довольно забавно, покольки, ну, я боюсь з головы называть докладные лічбы, но тебе это мапа Мельянцоў не перадносы мне, бо там, ну, реально, колькі она з России там летела там с Архангельска, да, в области Тарешник до Украины, 3-4 хвилины, размещение их в Беларуси и наближение их до там центра принятия силы Берлина, Лондона, ну, скорачая гэты подлетный час, ну, на максимум на хвилинку-полторы, скажем так. То бок раней з России оно долетало бы туды там, за 5-7 хвилин, зараз з Беларусі оно долетить за 4-6 хвилин. Вось розница. Но таму все заходние эксперты сказали, что гэта размещение, калі і будзе, нічога радыкальна, кардынальна, істотна не меняе. Это, конечно, радость такая Лукашенко. Самое же прикольное, коли кто-то там сказал, что его ж там чемоданчик уже. Я думаю, ну это из собойки в чемоданчику носите, что? Вальфович же сказал, да, что у яго да. там червоная кнопка. Может, с собойки, может, там, не ведаю, цацки некие, что Лукашенко могут носить ему в чемоданчику, покольки, ну, не доверяя там чужой ежи, так может там ему супчики и бульбу белорусскую вареную носить. Ну, смех тем, что ну какой чемоданчик? Ну, ясно, что чемоданчик в России. Он был нават один, и коли, ну, умовно скажем, сапраўды шмат ядерной зброі было на тэрыторыі Савецкага Саюза, і калі СССР разваліўся, яна заставалась в Казахстане, Беларусі і Украіне даволі доўга, але чемоданчик был толькі у Ельцина, потом у Путина. Вось. Это калі реально было там сотні гэтых самых, ну, всіх ядерных запасаў на тэрыторыі Беларусі і Украіны. Гэта не для кого это, ну, жарты. І Лукашенко ж не раз уже хоча, ну, ясно, что он для внутреннего карыстання вот хоча сказать, что вот орешники, ядерную зброю мы будем решать, як применять. Ну, трэба, люди, которые, ну, может в этом сомневаются, но трэба сказать, что мы все, ну, ведаючы там, читаючи военных экспертов, солидных там, докладно можно сказать, что нифига подобного применять, ну, коли, не дай Боже, до этого дойдзе, но то магчымасць прымянення мае толькі Россия, нават калі это будзе размещено. Ну, Лукашенко, безумоўна ж, успрымае гэта як, ну, нейкую сваю оборону. Але ж, мне здаецца, тут такая, зноў-такі, ён в сваёй традыцыі хоча перевернуць рэальнасць зусім адварот. На самой справе Россия выконвае свае, ну, геапалітычныя пажаданні, пашырае сферу сваёй прысутнасці на тэрыторыі Беларусі, размяшчае і там ядерную зброю, і арэшнік, і Лукашенко гэта прымушаюць рабіць, альбо ну, ставіць перад фактам, а ён это падае як свое великое задовольнение, як свою великую радость. Я просто не хочу тут в эфире приводить некие сексуальные параллели, но они міжволі приходят в голову. Калі с человеком нешта зрабілі,
а ён потым прадстаўляе это як вялікую радасць, што ён только гэтага і хацеў. Вось прыблізна зараз тое самае, мне здаецца, адбываецца з Лукашэнкам, з гэтымі ядзернай зброяй і з арэшнікам. Калі ён прадстаўляе гэта як то, што цяпер мы абаронены, вось цяпер на нас ніхто не нападзе, нібыта да гэтага нехта збіраўся там нападаць і была Беларусь не абаронена пад тым же самым парасонам Расіі. Это просто прасоўванне расійскіх геапалітычных і ваенных інтарэсаў. Лукашенко вымушана на это пагаджацца, мы не ведаем, што его сапраўды дадзеным выпадку у галаве, але прадстаўляе ён так, што гэта, маўляў, ледзь не ён прасіў, ледзь не ён угаварыў. Ну, старшего брата, так да, і сказаў. Да. Але на самой справе ніякіх, не то, што для нашай Беларусі, для незалежніцкай, для свабоднай Беларусі ніякіх гэта не несе. Нават для лукашэнкаўскай Беларусі гэта не несе ніякіх плюсаў. Ну, Грыша с тобой не погодится, да? потому что отсель грозить мы будем. Вот, справа тым, что вот, ну, з імі там, ладно, ёсць некая людзей праца, вот сачыць за гэтым прапагандыстамі, но, ведаеце, калі яны часам смешно так заявляю, что, ну, да, может быть, у нас там одна пропаганда, а вот у их там, вот там на Еврорадио, Белсатах, Свободах іншая пропаганда. Но рэч в тым, что мы, калі нешта там зрабілася, ну, скажем, нам непрыемна, мы кажам, да, Лукашенко тут вось набрал очки, тут ён там перамог. Ці там апозіцыя тут вот перамагла, ці тут апозіцыя, ну, трошки, так сказать, проиграла, она в гэтую рытарычную там, ці псіхалагічную там, ці нейкую, вот ее там стала менш, напрыклад, там, аўтарытэта пасля выніку гэтых дзеянняў. Мы аб'ектыўна, наколькі нам здаецца, наколькі мы можам, ацэньваем рэальнасць. Адна рэч вельмі важна аддзяляць. Адна рэч ёсць наша стаўленне, як маё стаўленне, напрыклад, вот ты сейчас пытаешься там до войны. Конечно, мне бы хотелось бы, чтобы Украина перемогла и хутенько и завоевала Москву, и там бы установили демократичный режим, як там США с Англией усталевали в Германии в 1945 году. Но мы же повинны оценивать то, что реально отбывается, и, исходя из этих оценок, давать свой комментарий и свой анализ. Так и в ситуации до Лукашенко и Беларуси, не глядячи на свои эмоции и пожаданні, которые, безумоўна, відавочныя, которые я могу писать там в своих нейкіх тэкстах асабістых на Фейсбуку, час і час раблю, анализ и оценка — это іншая рэч. И тут трэба адкласці эмоцыі и даваць гэты анализ. Вот чым адрозняць прапаганды, бо у іх сёння кажа Лукашенко, мы за Россию, а они за Россию. Завтра скажет Лукашенко, мы идем в НАТО, все это будут кричать: НАТО, наша светлая будущее, ура, нарэшце мы идем в НАТО, все, что было ранее, было помылка, а теперь мы нарэшце абрали правильно. Это ж постоянно так робят. Як ты там написал, и радостно во всех амбассадах свету Беларуси повесить бел-червоно-белые стяги. Приблизно так, да. Як зараз сирийские чиновники реагуют на звержение Асада, да. Так белорусские пропагандисты и чиновники будут реагировать, ну, окромя некоторых выключения, не выключаю, что есть люди там идейные, але они альбо, так сказать, подпарадкуются, ну, альбо сыдуць. Табе не падаецца, што Лукашенко з Сірыяй у чарговы раз падфарціла, як з Украінай у 2014 годзе, напярэдадні выбараў 2015 года. І тады асноўны тэзіс быў: вы што хочаце, как в Украіне? І выбары прайшлі, умоўна, выбары ціхенька, спакойненька і гэтак далей. І тут зараз сітуацыя ў Сірыі, вот цитата того же самого Лукашенки: вот вам пример, только Беларусь надо уберечь от этого. Вот тебе зараз будзе скакаць паўсюль і расказваць: посмотрите, як у Сірыі, вот до чего там давяло, колькі там вот вайна, колькі ахвяраў, трэба уберагчы ад гэтага. Ну, так і на любую міжнародную падзею рэагую, але пытанне в тым, што ці пачнецца там штосьці, ну, страшнае, зусім не абавязкова. Маецца на ўвазе, ну, пераход гэты адбыўся вельмі фактычна без вялікіх ахвяраў, там некалькі дзён баёў, змена ўлады адбылася, і зусім не абавязкова, што там павінна пачацца нейкая цяпер грамадзянская вайна, нейкія жахі. Жахі былі пры асадзе. Яшчэ зараз людзі проста недаацэньваюць, колькі там же, ну, ёсць паведамленні даволі афіцыйныя ўсё заходняй прэсе, падчас той грамадзянскай вайны 500 000 загінула, 2 мільёна вот весь этот крызіс 15 года, калі яны пашлі. Это было, калі Асад быў. Вот теперь Асада не будет, и будет все нормально. То за что переживать? Наоборот, это прыклад. Глядите, был диктатор, была война, 500 000 загинуло, дикие лишь бы, это больше, чем в украинско-российской войне. Ты что, сидел Асад, красивый такой брат Асад,
а зараз ён где-то там побач с Януковичем будзе сидеть, и что ты хочешь, чтоб то же самое здарылася с Лукашенкой? Хочете, вот я на пенсии, и что? Да, ну тады 15 год сапраўды я памятаю, як ну сапраўды апозіцыя нават не заклікала да площади умовной, которую впершыню с 2001 года никто не закликал выйти никуда. И тому, что, да, была такая погроза, что вот мы закликим до площади, а тут придет Путин с танками, як он пришел в Крым и на Донбасс. То эффект, безумоўна, был тады. Ну, але зараз, па-першае, Сірыя далёка, па-другое, вот я кажу, гэты аспект, што пры кім стане лепш, а пры кім стане горш. Пры тым, што ну, Лукашенко ж, як бы он не славіў там того ж Саддама Хусейна, а пасля, як его скинули, з'явились новые улады, он же не стал з імі воевать, маецца на ўвазе, з іракскімі. Працягвались дыпламатычныя адносіны, там нейкія гандлёвыя не моцныя, то бок, ну, яны яго, як бы сказать, не то, што даравалі, не сталі успамінаць ва ўсе гэта адданасць Саддаму. Вось, а ён, ну, не стал там казаць, што вот вы такія ворагі, скинули моего любимого Саддама, не хочу вас ведаць. Нет, адносіны ёсць, посольство працуе, гандлёвыя адносіны ёсць, там сціплыя, але все-таки існуюць. Заговорились, забыл нагадать, что у Виталия Цыганкова есть свой адмысловый телеграм-канал, так что, коли ласка, заходите, подписывайтесь, читайте то, что он там скидывает, а там есть что почитать. Ну, те ж самое, например, его выдатное интервью, какие он робит для Радио Свободы. Ну и так что читайте, заходите на сайт Свободы, ну и глядите его двубой. Зараз он, правда, такой на зимовых каникулах коротких, але хутким часе адновится, так что чакайте, будет очень интересно. Як ты про гэта деликатно сказал. Добро, на этом на зимовых каникулах на этом и спынимся, да. Да. Давай, может быть, на завершение мы яшчэ одну тему закранем. Все ж таки прилет Путина у Минск и подписание пэўных пагадненняў, тая ж самая дамова об гарантыях бяспекі, пэўныя там нешта там вырашалі наконт выканання дорожных мапаў. Что адбываецца? Ось ты як чалавек, які даўно сочыш за Лукашенком, сапраўды вось гэтая паглыбленая інтэграцыя, гэта яго мара, гэта вот уваходжанне. Хотел сказать на все гэта, я сачу за Беларусю, але приходится сачыць за Лукашенком таксама, як часткай, на жаль, зацягнуўшаяся часткай нашай гісторыі. І тут трэба якраз помніць гісторыю, асабліва для наших маладых гледачоў. Мне здаецца, это важна, бо з чаго пачалася вот так званая інтэграцыя, што Лукашенко в 94-м прыйшоў да ўлады, даволі хутка рэйтынг упадал, ён хутка зразумеў, што трэба нешта такое прыдумаць, і ён прыдумаў, што трэба змагацца з нацыяналістамі супраць беларускай мовы, нацыянальнай ідэі за інтэграцыю з Расіяй. Это першы рэферэндум 95-го года, дзе былі якраз гэтыя пытанні пра замену сцяга, пра тое, што акрамя беларускай будзе дзяржаўнай і другая руская мова, і пра інтэграцыю з Расіяй, і пра разгон парламента. Вот былі 4 пытанні. І ён там атрымаў большасць, ён зразумеў, эта большасць была тады на той момант рэальная, без фальсіфікацый. Гэта был ці не першы, так сказать, адзіныя выборы былі без фальсіфікацый в 94-м і адзін рэферэндум без істотных, скажем так, значных фальсіфікацый в 95-м. І ён зразумеў, што вот на гэта можна іграць. На той момант вот постсавецкае грамадства беларускае, оно мела такія погляды і прарасійскія, і прасавецкія. І далей ён пачаў эту інтэграцыю менавіта па двух прычынах. Першае, змагацца са сваімі палітычнымі апанентамі, якія перш за ўсё былі БНФ, нацыянальна арыентаваныя людзі арыентаваныя на Европу. Ён вырашыў з імі змагацца тым, што вот у нас эканамічны крызіс, а калі мы адновім разбураныя эканамічныя сувязі з Расіяй, то у нас будзе все добра, мы пачнем расці. Для этого нам трэба інтэграцыя з Расіяй. І ён памяняў, вот вобразна кажучы, мову на колбасу. Я трошки сказаў Москве, фармальна, нефармальна, неважна, я задаўлю там нацыяналістаў беларускую мову, іхнія жаданні ісці в Европу, а за гэта вы мне будете дапамагаць, паколькі будзе такі рэжым, который я прадстаўляю, ён будзе прарасійскім, ён будзе вам выгадны, дапамагайце мне грашыма, дапамогай, газ в обмен на пацалункі. Сказали это, да, это было логично, но пацалункі это были не просто пацалункі.
Лукашэнкі. То бок газ в обмен было на геапалітычныя саступкі, на геапалітычнае дапушчэнне России в Беларусь всялякае. Ад пачынаючы там Белтрансгаза, калі там закупілі рускія гэтую трубу, да пачынае заканчваючы там военным гэтым всім супрацоўніцтвам і менавіта геапалітычнай адданасцю ва ўсіх пытаннях. Был еще другі аспект, который, безумоўна, трэба нашим гледачам нагадаць, яны могуць про это не памятаць, не ведаць, калі Лукашенко там в тым же 95-96 годзе сказал свайму приближенню, і гэта прогучала потом в прессе: «Беларусь для меня пройденный этап». Калі он на фоне сваіх поспехаў возомнил себе царом гары і сусветным лідарам, і он вырашыў стаць прэзідэнтам России альбо аб'яднана беларуска-расійскай дзяржавы, альбо нават, я бы сказаў, расійскай дзяржавы з Беларусю як часткай. Он был бы готов, я думаю, не сумневаюсь, скінуць эту беларускую незалежнасць дзеля гэтай больш гэтую сініцу ў руках, дзеля гэтага журавля ў небе расійскай кароны. І гэта было яго безумоўнай адной з мэтай гэтай яго інтэграцыі, калі там 97-96 годзе была драматычны момант, калі там Чубайс з Немцовым зразумелі, што в гэтых дамовах можа быць, сарвалі падпісанне, паколькі зразумелі, што кіраўніком России становіцца Лукашенко. Падпісалі зусім іншы варыянт дамовы, но Лукашенко затаіл на іх злобы, чакаў свайго часу, але час его скончыўся з прыходам замест старога і ўжо не вельмі эфектыўнага Ельцина, з прыходам маладого КДБшніка Путина. Путин абламал его эту мару. За это Лукашенко, безумоўна, ў глыбіні душы яго ненавідзіць. Але вымушаны мець з ім справу. І фактычна, можна сказаць, хоць нейкі час всплывае его нейкая эта мара, але на сёння можна сказаць, што она закрыта для яго стаць кіраўніком России ці аб'яднана беларуска-расійскай дзяржавы. І ўжо пасля таго, як это зразумеў, тады в беларуска-расійскіх адносінах вот эта парадыгма ўжо змянілася. Калі ўжо Россия стала, опираючись на подписанные документы, которые в свой час были инициированы Лукашенком, сказать: ну так давайте же, вот вы там все это пообещали, огульную валюту, огульный парламент, там, давайте все это вводить. Лукашенко: не-не-не, мы не доспели. Не-не-не, это неправильно, у нас и так больше, чем в Евросоюзе интеграция, давайте интегроваться по-новому. И он уже вот, десятые годы переважно сопротивлялся российскому натиску, отстаивал свою незалежность, свой суверенитет, уласность, свою уладу. Вось так змянілася пасля прыхода Пуціна гэтая гісторыя з інтэграцыяй. Але дакументы былі падпісаны, Расія набірала моц, і пасля 20-го все таксама радыкальна змянілася ўжо другі раз, калі Расія поставил Лукашенко сваёй дапамогай утрымацца ва ўладзе ў 20-м годзе, уже не 20-го, в большую залежнасць, и теперь уже с позиции силы, продавливая все свои эти дорожные мапы, Лукашенко рыпается, она его кожны раз ставит на место, на самой справе он робіць міну, такую кепскую міну при доброй гульні, что все это нам патрэбна и мне патрэбна. На самой справе, конечно, Россия прасоўвае свои интересы, свои щупальцы, ён навряд ці можа гэтаму моцна радавацца, але ён ужо нічога не можа з гэтым рабіць. І зараз ён пачынае там з вызваленнем палітвязняў ці рознымі кулуарнымі дамоўленасці закідваць нейкія вудачкі на захад, а захад уже не рэагуе, паколькі уже не лічыць его фактычна суб'ектам, кажа ему: ты ніхто, калі ты пакажаш, што нешта сур'ёзнае можаш зрабіць, ну давай, адрывайся ад Расіі, разрывай ваеннае супрацоўніцтва, тады мы ця зразумеем. Ці вызваляй всіх палітвязняў, тады мы зробім цябе насустрач нейкія крокі. Вось, і гэта, канешне, сітуацыя, я ее аб'ектыўна размаляваў, нічога добрага з усіх бакоў ёй няма. Ну, але для Лукашенко ці для Беларусі? Да, і для Беларусі, безумоўна, што нам Лукашенко. Вось, але, ён-то пакуль для яго-то нармальна, пакуль ён прадстаўляе для России інтарэс, і яна, як мы бачым, гледзячы на все гэтые з 20-го года, што вось Россия незадаволена, хоча Лукашенко змяніць все эту туфту, з якой гадамі змагался, казаў, што ён абсалютна цалкам задавальняе стратэгічныя інтарэсы России. Вось, і прыходзіцца, няма прычыну лічыць па-іншаму, прыходзіцца лішні раз гэта нагадваць, і зараз мы бачым на выборах абсалютна полная падтрымка. Но, можа быть, Лукашенко хацеў бы падчас сустрэчы з Путіным атрымаць ад Путіна нейкую публічную падтрымку. Путін этого не сказал, наколькі я разумею, і Путін
вырашыў яго, ну, так сказать, трымаць все-таки на тым, што это надта дорага тебе будзе каштаваць, каб я яшчэ там выказал тебе падтрымку. Ты этого пакуль, так сказать, не заслужыў. Вось, у нас яшчэ ёсць што прадавіць, яшчэ ёсць што праціснуць, выціснуць, забраць у Беларусі, так што за, як казала Остап Бендер, за кожны скормлены вам вітамін я запатрабую 1000 всяких дробных паслуг, да. Я на завершэнне Белпола вот інфармацыю ты чытаў, нібыта яны здабылі тэкст этой дамовы аб гарантыях бяспекі і кажуць, што тое, што там прапісана, вельмі нагадвае тое пагадненне аб, як там яно называецца, аб всемерным там всепагодным супрацоўніцтве з КНДР, і што гэта ў прынцыпе пагроза, што пойдзе па шляху КНДР і Беларусь, я маю на ўвазе, прымусіць такім чынам адправіць беларускіх салдат, ну прынамсі там некуды там Курскую вобласць, як карэйцаў там ці яшчэ куды. Ну гэта па-першае, тут варта сказаць, што ў такіх адносінах вось такія, ну скажем, фармальныя паперкі, ну ці камп'ютэрныя файлы не маюць вялікага значэння. Мы про тое, што Беларусь там пойдзе на вайну супраць Украіны, беларускае войска, з першага дня вайны гаворым, ну шырокамаштабнай вайны з лютага 22 года. І мне таксама было цяжка гэта абараніць сваю пазіцыю, што я лічу гэта малаверагодным, паколькі это капец для Лукашэнкі, ён это разумее. І калі было, все гаварылі, і там тым ліку, дзякуй, ты вспомніў мяне в двубоях, калі вот уже все, была дыскусія, што Лукашенко пойдзе, он нема куды ему дзецца, прашло ўжо хутка 3 гады будзе, і войскі не пасланы. Падпісанне нейкага дакумента да гэтага не мае ніякага дачынення вялікага. Я думаю, все юрыдычныя падставы для гэтага ёсць і так. Там саюзная дзяржава, там гэтак далей. Вось, конечно, это документ, вот чарговая кропка в этом працэсе, які я кажу, што Расія што больш вцягвае і юрыдычна, і фактычна Беларусь в арбіту сваіх інтарэсаў, сферу свайго ўплыву. Вось, но я бы не стаў мець такое, што ён мае такое радыкальнае значэнне, што пасля падпісання гэтай паперкі нешта радыкальна зменіцца. Яны маглі паслаць бы беларускія войскі без гэтай паперкі, але дасюль не паслалі, і ее наяўнасць нічога не азначае, будзе гэта нейкае палітычнае рашэнне, і я застаюсь пры сваім, што Лукашенко будзе да апошняга упірацца, каб беларускія войскі пайшлі на вайну супраць Украіны. Добра, тады ўсё ж таки на завяршэнне твой прагноз, калі ўжо тут узяліся за прагнозы па заканчэнні гэтай выбарчага рытуала, нейкая палёгка, там паблягчэнне рэпрэсій, вызваленне больш шырокае палітвязняў, чым зараз вось там па 20-30 чалавек будзе ці не? Я бы сказаў, што гэта было б лагічна, і гэта было бы тым, што ну было бы, скажем, дастаткова таким паслядоўным завяршэннем. Вот все, зараз я перамог, як ён скажа, там элегантна ці не элегантна. Мой прагноз там 83-85. Калі ты, я думаю, про это спытаешь. 95 забоится? Не будзе. Не, да, 90 не будзе. Вот, вспомнишь потом, запиши. Ну, я намекал на 95,6 асадовских на апошних. Ну, Саддам 99,9 маляваў, хотя его ненавидела так само большасць, а Асад же так само представлял эту меньшасць релігійную, алавіты, так называется. І в гэтым сэнсе, ну, шмат ад чаго залежыць ад той же вайны. Вось, ну тады яшчэ она не будзе закончана, Трамп прыйдзе, пачне заканчваць неяк в студзені, в лютым актыўна, я так разумею. А другое, ад таксама жадання захаду перагарнуць старонку, да чаго Лукашенко будзе заклікаць. Ёсць нейкія, ну, палітычныя прагнозы, аналізы, салідныя людзі, палітолагі пішуць, што вот у Лукашэнкі, не буду называць прозвішчы, у Лукашэнкі будзе больш, скажем, нейкай верагоднасці палепшыць адносіны з захадам пасля выбараў. Я не бачу ніякого такога, скажем, матыву, ніякіх такіх прычынаў, ну, менавіта, што вот эти выборы становятся нейкай кропкай. Ну, канешне, скажем так, вот калі будуць працягвацца это вызваленне па 20-30 чалавек паслядоўна кожны некалькі тыдняў, ну, вымушаны будзе захад неяк рэагаваць. Калі таксама Лукашенко будзе рабіць такія заявы, што мы там з Сірыі, мы там з Расіяй ні пры чым, што-нибудь яшчэ,
але разам з тым там он крычыць пра гэтую ядерную зброю і арэшнік, то яшчэ вобраз захаду там как бы ісці на нейкія сустрэчныя крокі, бо заявы адно, а реально вот Россия все больше военным чынам пранікае Беларусь, чтобы захаду на это ісці. Так что вот калі ніякіх водгуку ад захаду не будзе на ягоныя гэтыя все запыты вызвалення палітвязняў і просьбы пра дыялог, ён яшчэ там студзень, люты, можа быць, будзе закідваць гэтыя вуды, водуху не будзе. Я боюся, что ён, ну, как бы зноў працягне рэпрэсію. Он решит, чого б не іх спыняць, калі захад на это нічога не рэагуе. Так что вось такі расклад. Ну, на самой справе-то і сёння, вызваляючы адной рукой пэўную колькасць, да, это трэба канстатаваць, так, ён другой рукой яшчэ і больш людзей трапляе. Яшчэ одна прычына, чаму захад не адказвае на все это яго закіды. Ну, маецца на увазе не закіды, а закіды вудачак, што праверку, ці ён гатовы там нешта яму пайсці насустрач. Каб ён спыніл рэпрэсіі, вызвалял, это было б. Ну, все ж бачаць, ён 20 вызваляе, 50 новых зняволеных. Хаця яны, ведаеш, трымаюць гэтую лічбу, она, дарэчы, паступова памяншаецца. Мне прыемна, вот у нас на Свабодзе был там кожны год прогноз, там, ну, так званых аналітыкаў, типа мяне і астатніх сур'ёзных аналітыкаў, пра вот все гэтыя сялякія рэчы на год. І я два гады, ну, ты ведаеш, лишний раз, щоб похваліцца, займаў першае месца там, і я памыляўся заўсёды в колькасці палітзняволеных. Адно з пытанняў, там 20, по-моему, пытанняў, я памыляўся, бо я давал іх менш, а іх становилось больш. І гэты год першыню, дзе я угадаю, то бок на пачатку года было 1500, а я сказаў, што на канец 24-го будзе, по-моему, я дал 1300. І зараз это амаль дакладна каля 1300 вось, і засталось некалькі, я думаю, это радыкальна не зменіцца, іх будзе недзе 1300, і я першыню так рады, што мой прагноз спраўдзіцца, паколькі ён аптымістычны. А другі прагноз я даваў на тое, што курс будзе 3,4 беларускага рубля. Вот збяры там 10 эканамістаў, і не эканаміста Цыганкова. Кажется, что журналист может дать больше докладный прогноз по курсу, чем самые, так сказать, со ступенями экономисты. Бо тут не только экономика, тут агульная геополитичная, политичная ситуация. Ну, я думаю, как раз к концу года недзе 3,4, 3,45 и будет. Не про таго фільм знялі прапагандысты, яснавідзішчы-то все-таки вот он тут у нас сядзіць, і, дарэчы, у нас было акурат таки 1300 з невялікім хвосцікам гледачоў, так что я нагадываю усім, каб завітывалі на сайт Радыё Свабоды, глядзелі інтэрв'ю Віталя там. Двубой хутка вернется, той, хто казаў, што выгналі Цыганкова з Белсату, не выгналі, двубой вернется. Ну, прынамсі мы у гэта верым. Ну і тым, хто раптам будзе 20 снежня у Вільні. Як его посадишь, он же помнік. Только і ласка, 20 снежня пляцоўка Кропка, 18:00, разам з выбітнымі нашими гостями программы «Идея X» мы будем разважаць пра нацыянальную ідэю і прэзентаваць наши кнігі, адпаведна, пра нацыянальную ідэю. Так что да сустрэчы, слухайте, глядзіце, подписывайтеся і заданатьце, калі ёсць такая магчымасць, на збор палка Каліновскага, дзе збіраюцца на калядныя падарункі для дзяцей загінулых ваяроў. Спасылачка будзе у нас у каментарах. Дзякуй, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.